Беларусь хваліцца суперракетай на выставе ў Менску. Ад стралковай зброі і бронетранспарцёраў да станцыі сувязі і ракетных комплексаў. Выставу «Мілекс» айчынная праграма акрэсліла трыумфам беларускай абаронкі. Ці сапраўды беларускай і ці трыумф, разбіралася Наста Іліна. Милекс 2025. Адграмела 12 міжнародная выстава ўзбраення і вайсковай тэхнікі «Мілекс 2025» у Менску. У ёй прынялі ўдзел 30 краін, больш за 50 дэлегацый. Беларускія вайскоўцы адрапартавалі: гэта трыумф беларускай абаронкі. Скажу больше, что абсолютное большинство образцов, которые представлены сегодня здесь на выставке, они приняты на вооружение Вооруженных сил Республики Беларусь. Желание нашей страны, прежде всего, вместе с друзьями демонстрировать новинки экономики не особо в сфере оборонно-промышленного комплекса, не на поле боя, а на выставочных площадках, павильонах, демонстрируя свою открытость и доброжелательность. Гонар беларускага ВПК — зенітны комплекс «Бук», нібыта з айчыннай ракетай. Што праўда, Расія з'яўляецца уладальнікам тэхналагічных распрацовак. Таму ўзнікае пытанне, што беларусы маглі памяняць у «Буку», не пытаючыся дазволу Расеі. Выглядит ситуация так, что это скорее такой белорусско-китайско-российский конгломерат. Если отталкиваться от заявленных характеристик ракеты 9М318, там заявлена дальность поражения цели порядка 70 километров. Но это даже по российским меркам это слишком хороший показатель, потому что для новейшей российской модификации БУК-М3 дальность поражения цели заявлена всего лишь 35 километров. Наўрад ці расейцы сталі б рабіць на экспарт ракету для Беларусі лепш, чым для сябе. Таму камплектуючыя «Буку» могуць мець кітайскую распрацоўку. Кітай, да прыкладу, стварае ў Пакістане самалёт JF-17, які лічыцца пакістанскім. У Пакістане таксама ёсць аналаг беларускага «Паланезу» кітайскай вытворчасці — ракета «Фатах». Я лично предполагаю, что здесь могла иметь место, скажем так, попытка Китая попробовать, как их наработки по зенитным ракетам могут быть адаптированы в других странах на примере Беларуси. Тем более, что, справедливости ради, сама Беларусь, она сохраняет некоторые интересные компетенции в сегменте военно-промышленного комплекса, но и некие экспортные контракты по странам, которые можно назвать так, странам народной демократии. Тая ж Беларусь была заўважана ў праграме мадэрнізацыі зенітна-ракетных комплексаў С-125 «Кубы». У Расіі такіх кампетэнцый няма, бо для яе гэта стары комплекс, Беларусь яго ўсё яшчэ абслугоўвае. Аднак відавочна, любыя захады, якія рэалізоўвае афіцыйны Менск, ён мусіць перапытвацца ў Расіі. Якая б суперракета не была ў «Буку», спадарожнікавае кіраванне ажыццяўляецца ўсё роўна праз Расію. На выставе «Мілекс» асабліва хваліўся сваімі вырабамі менскі завод колавых цягачоў. Амаль усе вырабы гэтага прадпрыемства выкарыстоўваюць у вайне Расіі супраць Украіны. Комплексы «Оникс» противокорабельные, которыми россияне обстреливали Одессу, это стоит шасси МКЗТ. Комплексы там, «Бал» под ракеты Х-35, там тоже шасси МКЗТ. Комплексы «Искандер», к сожалению, там тоже шасси МКЗТ. Если брать С-300 старый, это советскую модификацию, но вообще-то там, ну хорошо, даже если не МКЗТ, но просто МАЗ, Минский автомобильный завод, тоже получается, что обслуживание старых С-300 в российской армии, оно очень зависит от белорусских комплектующих. Ну и, скажем так, то, что касается даже версии новых С-400, на шасси вот тоже МКЗТ. Вот, на самом деле интересный парадокс получается, что российский С-400 он использует тоже преимущественно белорусской шасси. Список можно перечислять, потому что получается, даже вот эти вот ракеты Тополь, Ярс, которыми там Россия постоянно угрожает, что там стереть весь мир в ядерный пепел, это тоже производство в Минске. Нават «Арэшнік», эксперты мяркуюць, што ў ім могуць выкарыстоўваць беларускі шасі. Падазрэнні маюць пад сабой глебу, бо Расія не вырабляе самастойна шасі. Таксама існуе версія, што і Паўночная Карэя вымушана выкарыстоўваць беларускія шасі. Акрамя вырабаў МЗКЦ на выставе дэманстравалі дроны. Вайна супраць Украіны паказала, што беспілотнікі адыгрываюць адну з асноўных роляў у ёй. На выставе з гонарам дэманстравалі беспілотнік «Джульета», які ў паветры можа быць да 10 гадзінаў і несці цяжар да 50 кілаграмаў. Возможно, режим Лукашенко получает эти технологии от третьих сторон, причем не обязательно России. И там стоит условие не поставлять именно России, потому что, ну, Беларусь режима Лукашенко уже себя показала как экспортер реактивных дронов «Камикадзе», которые нашли где-то там в Конго. Сама Беларусь, магчыма, не вельмі зацікаўлена прадаваць дроны ў Расею, дзе развіты рынок, а асвойвае рынкі Афрыкі. Нездарма міністр абароны Беларусі Віктор Хрэнін у замежных камандзіроўках без перапынку спрабуе прадаць умоўна дроны і шасі.